Месьє, ці не могли б мяне подкинуть? Я дуже спяшаюся, я наплатить за терміновість. Добре. Але ці підписан ти на канал? А подобайку натиснув? А коментар покинув? Не. Тады націскай падабайку, подписывайся на канал, пакідай каментар, ды мы поедем. Усё, я зрабіць. Выдатна. Тады пагналі. Я вас вітаю. Мяне дагэтуль клічу Джексон. Вось сёння мне прыйшла ў галаву такая прама цікавая ідэя, выпадковая. У нас тут сёння не толькі амаш на фільм «Таксі», але сёння мы яшчэ на стырне. І не проста на стырне, а на ручной скрынкі перадач. Вось. Адзінае, што я не стаў рабіць прама зусім рэалістычную скрыню перадач. То бок, бляха. Я спадзяюся, я рухавік не. Добра. Добра. Вось. Яшчэ у нас ручны тормоз, бляха. Вось штосьці я з хуткасцю перабраў. Сёння у нас яшчэ ручны тормоз ёсць, каб было весялей. Таму спадзяюся, вам відэа спадабаецца. Бляха, толькі вось з FPS зусім бяда. Яшчэ я... Бляха, що такое? Давай заднюю. Там вось я бачыў. О! Дякуй, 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 дякуй! Окей, я хацеў знайсці іншы праезд, але поп просто разгарнуўся і просто прапусціў мяне. Трэця. Добра, думаю, можна на другую. Буду шчырым. Перад тым, як записваць, я паспрабаваў сваю ідэю. Яна апынулася вельмі цяжкай, таму я не ведаю, за колькі спроб у нас атрымаецца. Бляха! Трэба было раней тармазіць, таму я не ведаю, за колькі спроб у нас усё Бляха! Я ёлу, куды я прама ў лоб ехаў. Так, у мяне яшчэ педалі уязджаюць ад мяне. Так, чакайце, ось так, пагналі. Другая. Опа, опа. Прыехалі. Окей, добра, тады я вось тут бачу праезд. Вось. Угу. Добра. Крыху так. З дапамогай ручнога зайшлі. Ох ты ж. Так, а тут трэба... О, вось жа курва. Не, тут мы не змаглі надурыць копа. Пагналі яшчэ раз. Так, добра. Добра. Бляха, тут коп. Ён нам не перашкодзіў. І на тым дзякуй. Трэця.
Так. Тут уже третя нам не потрібна. Так. Я сподіваюся, мене добре чутно, тому що я криху наладу мікрофона змінив у OBS. Ось. Копка ласка. Ху! Я почув, як ён урезався там. Ось, гэта было близко. Ну, вы хутчэй за ўсё побачыце паўтор, тому что... Так. Потому что я гэта адначасова яшчэ і записываю паўтор, каб вы маглі бачыць гэта з іншых бакоў, ад іншай асобы, ад трэцяй асобы. Так. Пятая. Уф. На четвертую давай. Пройшли. Добро. Пятая. Бляха, педали. Уезжают. Фу, пакуль что едем. Газ у подлогу. Шостая будет? Будет шостая. Добро. Чакай. Пятая. Четвертая. Бляха. Я вырашыў паглядзець на скрынку перадач. І вось чаго мне гэта коштувала. Куды ж ты? Курва! Ну вы ж... Что ты робишь? Ну добра. Спрабуем яшчэ раз. Я казаў, што будзе... Ці не казаў я, што будзе цяжка. Увогуле, гэта будзе цяжка. Я спрабаваў, я ведаю, што гэта будзе цяжка. Гэта будзе прама вельмі цяжка. Ось так. Добра. Так. Ух ты ж. Гэта было добра. Бляха, не на тую. Оп. Ну ж вы такие дурные-то. Другая. Так, я сподіваюся, мы там проедем. Ах, холера там. Не проедем. Давай заднюю. Першая. Ну, крыху зачепіліся. І вось як я тут павінен праехаць. І давай паспрабуем, вядома. Але мне здаецца тут... Ну вось толькі так. Я яго... Чакай. Я яго люстэрку з сабою забраў. О, мы тут не проедем. Тады давай просто вось так зробім. І ўсё, бляха, толькі я ні халеры не бачу зараз. Ні халеры не бачу. Толькі копаў чую, і ўсё.
Так, другая. Бляха, ну я ж ні халеры не бачу. Я нават... Мне нават... Не на что ориентоваться. Няма на что. Просто. Бляха, тут... Знову... Оп. Не атрымалася надурыць. Не атрымалася. Так, ну я спадзяюся. Я далее уехали, блин. Окей, добра. Так, дык вось, я спадзяюся, што ён там нам зараз перашкаджаць не будзе. Вось, куды я хацеў паспрабаваць, дарэчы. Не атрымалася. Не атрымалася. Не атрымалася ў мяне. Другая. Я яшчэ раз хачу паспрабаваць. Усё роўна. Бо я там... Ну, я хутчэй за ўсё подвеску пашкодзіў. Не? Пакуль што не зразумела. Тут дорога такая. Третья. Не. Не. Пашанцавала, што не пашкодзіў. Так, тут нам уже третья не патрэбна. Бляха, ну коп, ну что ж ты робишь-то? Погнали. Погнали зноўку. Другая. Не-не-не-не, я просто убачыў, что там бордюр такі. Бляха, гэта было блізка. А вось гэта было нават не блізка. Тут трэба было на першай праходзіць гэты паварот. Поехали наперад, тут ужо не атрымалось бы заехать. Бляха, вось же ёлуб, коп, ну что ты робишь? Ну навошта? Давай, першая. Я казаў, што будзе нелёгка. Я казаў, што будзе нелёгка. Ага, вось я на першую забыў пераключацца, бачыш, нават. Нават заглохлі мы. Так, фу. Другая. Третья. Так, тут нам уже третья не патрэбна. І шей. Нам галоўнае з хуткасцю не перабраць. Третья. Не-не-не. Давай на зноўку на другую. Бляха, я ўжо бачу гэтага копа тут. Давай, праязджай. Усё ж таки надурылі. Другая. Так. Цішэй. Добра. Добра, добра, добра. Ну так, крыху. Третья. Третья. Четвертая. Так, ну на пятую пакуль что переключаться не будем. Тут у нас поворот. Всё ж таки, бляха. О, добра. Зловили. Бляха, что это было? Курва, трафик, ты бачыў гэта? Ён, бляха, гэта хоррор нейкі. Я напужаўся, як бляха. Ён мяне напалохаў, як ведаю каго, бля. Гэта было жахліва. Ён мяне шчыра напалохаў. Так, добра, спрабуем яшчэ раз. Трафік усё перашкодзіў. Другая. Ты, бляха, бачыў, як ён вылецеў просто.
Ой, бляха, крыху не хапіла. Зусім крыху. Погнали. Зусім крыху не хапіла. Я не ведаю, навошта я кожны раз рэспаўнюсь. Гэта у нас ўсё ж таки не рубрика сагнаць за 60 секунд. Так, бляха, я на другую не переключился. Вось гэта, бляха, скрымер быў. Вось гэта скрымер быў. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, на траву заехал, на траву заехал. Так, чакай. Бляха, вось што дрэнна, што ў мяне няма не перадача. Типу, мне приходится переключаться на стороне. Ну тут не абавязкова неабходны быў ручны. Я спадзяюся, больш таких. Чацвёртая, добра. Я спадзяюся, больш таких падстаў не будзе. Я, бляха, цяпер баюся. Пятая, баюся трафіку. Чацвёртая, ну усялякі. Вось гэты усялякі. Пятая. Шостая. Так. Пятая. Газ у подлогу. Шостая. Мабыць, мы шостую включили. Так, на пятую переключился, коли что. Шостая. Чакай, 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 чакай. Бляха, трафик знуку хотел меня подставить. Четвертая, третья. Все, добро. Мы уже на финишной промой. Газ у подлогу. Четвертая. Добро, давай на третью. Тут нам вялікая хуткасць непатрэбная. У нас оп. Усё, мы приехали. Бляха. Ну, хай ім, коп мяне тут уже зловіў. Бляха, які ён. Ну, тупо мы приехали усё роўна. Вось, то, што ён нас арыштаваў, гэта ўжо іншая справа. Усё ж таки, гэта у нас не рубрика сагнаць за 60 секунд, дарэчы, паглядзі гэтую рубрику, прикольная. Вось, мы приехали. Дзякуй цябе я за прагляд. Спадзяюся, што ты ўжо... Што ты робіш? Спадзяюся, што ты ўжо націснуў падабайку. Вось, подпісаўся на канал, калі гэтага не зрабіў. І напісаў, мабыць, нейкі каментар. Яшчэ раз дзякуй цябе за прагляд. Усім удачы, усім пакуль. Got that nitro button, the same do donuts in a like that 6 for Apollo. Holla, you got kitty car, candy painted a famous, and I got